Сёння будзе досыць далікатная тэма пра эратычную і сексуальную лексіку па-беларуску. Хачу адразу адзначыць, я захацеў запісаць выпуск пра гэта, бо ў беларускамоўнай прасторы існуе вялікая праблема нястачы інфармацыі пра розныя табуяваныя тэмы. У абсалютнай большасці слоўнікаў аўтары сарамліва абыходзяць тэму секса, геніталій, нібыта ўсе і так усё павінны ведаць. Але адкуль чалавек, які толькі пераходзіць на беларускую, павінен дазнавацца пра ўсё гэта? У беларусаў што, не павінна быць секса, ці яны ў ложку павінны размаўляць на іншых мовах? Я перакананы, што для таго, каб беларуская вярнулася ва ўжытак як мага большай колькасці людзей, трэба, каб з'яўлялася больш кантэнту на ўсе сферы нашага жыцця. Таму сёння мы гаворым пра секс. Ойча, я даўно хацеў вам сказаць, ваша малітва вельмі супакойвае. Калі не сакрэт, як вы прыйшлі да манаства? Гісторыя простая. Я перайшоў на беларускую мову. А як гэта звязана? Я закахаўся ў дзяўчыну і хацеў выразіць свае пачуцці па-беларуску. Я пачаў гугліць словы на эратычную тэму. Але не знайшоў амаль нічога. Таму я падумаў, што Гасподзь накіроўвае мяне ў манастыр. Як жа так? Вы што, не глядзелі канал «На пачатку было слова» і выпуск пра секс? Ніхто мне не скінуў. Але, відаць, такі мой шлях. Я мужчына. Гэта мой пол або плоть. Так што не пужайцеся, калі далей я буду казаць пра плоцевы чын ці плоцевыя органы. Секс. Па-беларуску можна яшчэ назваць любошчы. Па-культурна-высакароднаму суполенне ці сукупленне. Перад любошчамі паміж каханкамі ўзнікае жарсць, палкасць, і яны становяцца пажадлівымі. Папярэднія ласкі або петынг, па-беларуску мілошчы або пешчы. Падчас пешчаў мы мілуем, лашчым, песцім, кукобім сваіх каханых. Дарэчы, гэтыя словы былі яшчэ і ў папярэднім відэа пра каханне, таму калі вы яшчэ яго не глядзелі, то давайце. Кахацца або любіцца значыць займацца сексам. Існуюць і розныя эўфемізмы гэтага працэсу: таўкчы, таўкчыся, поркаць, поркацца, соўгацца, таптаць, араць, смажыць. Сексуальнае ўзбуджэнне яшчэ па-іншаму можам назваць узрушанасць, юрлівасць ці юр. Юр увогуле цікавае слова, якое ў розных кантэкстах можа значыць і гуллівасць, і свавольства, і сексуальнае жаданне, пажадлівасць, лібіда або эрэкцыю. Падпішыся. Сексуальны яшчэ па-іншаму скажам сексоўны, юравабны, юраваблівы. Пра распушчанага, разбэшчанага чалавека кажам распуста, распуснік ці юрлівец. Чалавек, якога цікавяць розныя сексуальныя адхіленні або ён робіць тое, што ўважаецца ненармальным, называюць збачэнцам ці вычварэнцам. Я спачатку думаў, што ў беларускай няма сінонімаў да слова мастурбацыя, але потым убачыў у слоўніку Байкова-Некрашевіча самаблудства, а ў Ластоўскага рукамяцтва. А што, гучыць лагічна. Дзяўчына, якая ніколі не кахалася, гэта цнотка, цнатліўка, цнатлівая або нявінніца. А хлопец, адпаведна, цнатлівец, цнатлівы, нявіннік. На пачатку было слова, гэта пакуль што невялікі канал. Але ў нас ужо ёсць 20 дробных спонсараў. І дзякую кожнаму за гэта. Калі ты хочаш, каб мы рэгулярна здымалі выпускі, падтрымай нас на Патрыёне або Баймі-кофе. За $3 ты трапляеш у кожнае відэа і ў наш закрыты чат, а за самую дарагую падпіску я напішу пра цябе песню. Закрану асноўныя моманты анатоміі. Цалуемся мы вуснамі або губамі. Асабліва няма розніцы, якое слова ўжываць, калі мы кажам пра вусны на твары. Але калі кажам пра плоцевыя жаночыя органы, то вялікія ці малыя губы. Грудзі – гэта неўтральная назва. Таксама ёсць слова пелькі. І не саромейцеся казаць цыцкі, бо ў беларускай гэта не грубае слова, а цалкам нармальнае. На пельцы ёсць маленькая смочка, або яшчэ можна назваць музок, музік, сысок. У афіцыйных слоўніках таксама сасок. Хаця корань сас не мог натуральна ўтварыцца ў беларускай мове, таму гэта хутчэй за ўсё русізм. Каханы, давай зробім гэта. Пачні пяшчотна з маіх саскоў. Пачакай.
Что? Соскоў? Ну так, соскоў. А што? Ну саскі гэта ж русізм. Па-беларуску лепш смочкі. Ды што ты верзеш? Вось на вербуме саскі. Ну не, тут няправільнае словаўтварэнне. Корань сас не натуральны ў беларускай. Ну і што? Мне падабаецца слова саскі. Ты не разумееш, чысціня мовы гэта вельмі важна, асабліва ў ложку. Ну, ведаеш што, не хочаш саскоў, тады ідзі ў сраку. Вось гэта добрае беларускае слова. Стой, ты куды? Тое, на чым я сяджу, дупа, дубка, зад, задок, азадак, задніца, срака, срачка, галы. Або больш культурна ягада, ягадзіца. Ну, анус ён і ў Афрыцы анус. Але бачыў яшчэ ў адным анатамічным слоўніку кутнічнае выйсце, бо кутніца гэта прамая кішка. Вагіна па-беларуску гэта похва. Эўфемізмы похвы, пятля, пяцелька, ступа, курыца, шчыліна. Грубы варыянт шмоня. І, дарэчы, слова пізда таксама ёсць у беларускай, калі камусьці трэба. Клітар па-іншаму можна ласкацень ці секель. Орган, у якім развіваецца эмбрыён, маціца. Таксама бачыў варыянты матка, залатнік і дзетніца. У цнатлівых дзяўчат звычайна на ўваходзе ў похву ёсць дзявоцкая плява, плеўка або балона. Існуе шмат народных назваў менструацыі, напрыклад, аплавы, жаноцкая, крові, краскі, часы, вярэміца. Але больш зразумелымі для вас будуць рэгулы або месячніца. Мужчынскі плоцевы орган, чэлес, ён жа пеніс, ён жа потка. Цікава, што ва ўкраінскай потка гэта жаночы орган, а ў нас мужчынскі. Не ведаю, чаму так, але будьце асцярожнымі пры стасунках з украінцамі. Не заблытайцеся. Я сустракаў розныя грубыя варыянты і ябала, і ялда, і хуй, але як яшчэ па-іншаму можна назваць? Струк, стручок, корань, пеўнік, певень, пецька, джинджик, гак, круг, таўкач, прут, швайка, кол. Карацей, у прынцыпе, можаце і самі працягваць фантазаваць. Усё, што падобна на выцягнуты прадмет, будзе сюды пасаваць. Галоўка чэлеса гэта жолуд. Пра чэлес ва ўзбуджаным стане кажуць, што ён напяты або наструнены. Пад чэлесам значыцца яйцы або шуляты ядры. У яйцах захоўваецца кнура або сперма, а ў сперме ёсць мільёны народкаў. Не ведаю, навошта вам гэта ведаць, але падумаў, можа быць цікава. Эякуляцыю па-іншаму можна назваць вывальненне або выляў. Увага, у гэтым відэа ёсць далёка не ўся лексіка, звязаная з сексуальнай тэмай. Але я, калі чытаў шмат крыніц, падумаў, што можна скласці свой аматарскі слоўнік. І вось ён ужо ёсць, у ім больш за 500 словаў і фраз, ён папаўняецца і падзелены тэматычна на 8 раздзелаў. Там ёсць, напрыклад, назвы поз па-беларуску, уся анатомія, розная брудная лексіка, або як называлі гермафрадыта ў народнай мове. І я хачу падзяліцца гэтым слоўнікам са спонсарамі. На пачатку было слова ад $15. Таму, калі вам цікава даведацца больш, запрашаю на Patreon або Buy Me a Coffee. І на апошку трохі пра бялізну, кантрацэпцыю і розныя аксесуары. Пелькі дзяўчат трымае станік, ён жа ліф, ліфчык. На ногі можна надзець доўгія панчохі. Трусы цяпер сталі называць і майткі, хаця ўжывую часта чую, як націск ссоўваюць на апошні склад. Майткі. Не забываем пра прэзерватывы або па-народнаму начэпнікі. Змазку па-іншаму можна называць шмаравідла. Ведаю, пра што вы падумалі, пра расейскую шмару, але ў беларускай няма слова з такім значэннем. Пры розных сексуальных практыках таксама выкарыстоўваюць розныя штукі, такія як бізун, дубец ці кайданкі. Хачу скончыць відэа падобным чынам, як і выпуск пра каханне. Любіце, кахайце, галоўнае, каб усё было палюбоўна. Бо гэта цудоўна, калі каханне і секс існуюць у шчыльнай звязцы. Таму я зычу, каб вашае сексуальнае жыццё было не толькі харошым і палкім, але і давала вам унутраную гармонію. А з вамі быў Ілля Сіўцоў, і на пачатку было слова. Бывайце! Асобная падзяка спонсарам канала: Івану Бахціну, Валерію Чадовічу, Вячы, Ганне Марыі, Уладзіславу Лапко, Дмітрыю Судніку, Эліс, Марыя, Cat No. 3, Даніілу Вашкевічу, Мова Неўрова, Тэхнадзік Хакерспейс, Назва не будзе, Галантырэі, Паўлу Табораву, Міхаілу, Жанне Гаравенка і Крысціне Кавалеўскай. Каб трапіць у наступнае відэа, падпісвайцеся на Patreon або Buy Me a Coffee ад $3.